Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу супраць прадстаўнікоў народных амбасадаў і беларусаў замежжа. Прадстаўнікі гэтых ініцыятываў нібыта спрабавалі прычыніць шкоду нацыянальнай бяспецы Беларусі. У ведомстве заявляют, что маюць полную информацию про больше як сотню прадстаўнікоў, цитата, радикальных диаспоров. Уже установлено более 30 принадлежащих фигурантам объектов недвижимости на территории нашей страны. Паводле следчага камітэту народное посольство ды информацыйныя центры беларусаў за мяжою былі створаныя дзеля, цитата, изоляции дыпламатычных прадстаўніцтваў сістэмы Міністэрства замежных справаў Рэспублікі Беларусь. Конец цитаты. Проект народных амбасадаў Беларусі стварылі ў 2020 годзе для обороны правоў і падтрымання беларусаў у розных краінах свету. Сёлета КДБ прызнаў ініцыятыву экстрэмісцкім фармаваннем. Анексаваны Крым плануе наладзіць чыгуначныя зносіны з Беларусю. Пра гэта са спасылкаю на сталага прадстаўніка Крыму пры прэзідэнце Расіі Георгія Мурадова паведамляе РИА Новости. Паводле Мурадова размовы з беларускім бокам ідуць ужо 2 гады. У планах зарганізаваць да пачатку турыстычнага сезону спецыяльныя вагоны ў цягніках, што едуць з Беларусі. Пасля прыезду ў Расію іх будуць перачэпліваць на цягнікі, што ідуць у Крым. У будучыні ўлады анексаванага украінскага паўвострава хочуць таксама адкрыць прамыя авіязносіны з Беларусю. Нагадаю, афіцыйна наша краіна не прызнала Крыму расійскім. У мінскай кватэры, дзе зарэгістраваны кіраўнік выдання «Маланка Медыя» і платформы «Зубр» Павел Марыніч, адбыўся ператрус. Як апавёў сам Марыніч, цяпер у кватэры жыве яго родны брат з сям'ёй. У Беларусі Павел Марыніч не жыве з 2010 года. Днямі яму завочна прысудзілі 4 гады калоніі ў справе аб зрыве рэферэндуму 2022 года. У Мінску кантралёры выпісвалі пасажырам незаконныя штрафы. Пракуратура адмяніла іхныя пастановы, а справы аб адміністратыўных правапарушэннях спыніла. Пра гэта паведамілі ў прэс-службе ведомства. Раней суд Заводскага раёну сталіцы вынес прысуды паводле крымінальных справаў у дачыненні 6 кантралёраў пасажырскага транспарту па фактах злоўжывання імі службовымі паўнамоцтвамі. Як выявілася, яны незаконна прыцягвалі да адказнасці за праезд без квітка невінаватых праз падробку подпісаў. Заўтра, 21 сакавіка, па ўсёй Беларусі будуць гучаць сірэны. Аднак палохацца не варта, гэтак будуць планава правяраць сістэму апавяшчэння. Як паведамілі ў МНС, перадаваць сігнал «Увага ўсім» будуць праз запуск электрасірэнаў і ўзмацняльнікі гуку. Таксама плануюць перахапіць тэлебачанне і радыёстанцыі ды запусціць бягучы радок на тэлеканалах. Еўразвяз працягне адмену мыта на імпарт украінскай аграпрадукцыі яшчэ на год, да 5 чэрвеня 2025. Тым часам у Польшчы фермеры выйшлі на агульнанацыянальны пратэст. Аграрыі анансавалі маштабныя маніфестацыі, якія паралізуюць усю краіну. На мапе, размешчанай у сеціве, больш за 500 месцаў дэманстрацыяў. Блакуюць у тым ліку і галоўныя пад'язныя дарогі да Варшавы. У галоўнай управе паліцыі мяркуюць, што ў акцыях возьмуць удзел каля 70 тысяч фермераў. Нагадаю, аграрыі ў Польшчы ды іншых краінах еўрапейскага звязу пратэстуюць супраць наплыву сельгаспрадукцыі з Украіны, а таксама супраць стратэгіі «Еўрапейскі зялёны курс», што прадугледжвае скарачэнне ўдвая выкарыстання угнаенняў і сродкаў абароны раслінаў. Апошнія 10 гадоў сталіся самым гарачым дзесяцігоддзям за ўсю гісторыю назіранняў за кліматам. Пра гэта гаворыцца ў дакладзе Усесветнай метэаралагічнай арганізацыі ААН. Мінулы год устанавіў абсалютны тэмпературны рэкорд. Сёлета можа быць яшчэ гарачэй. Сярэдняя глобальная тэмпература паветра каля паверхні зямлі летась была на 1,45 градуса вышэй, чым у даіндустрыйную эпоху. Такім чынам, свет як ніколі блізкі да адзнакі 1,5 градуса. Менавіта на ёй, згодна з парыжскім пагадненнем, планавалі спыніць глобальнае пацяпленне. У горшым выпадку гаворка ішла пра 2 градусы. Паводле кіраўніцы Усесветнай метэаралагічнай арганізацыі справаздача мусіць стаць, цытата, чырвоным папярэджальным сігналам для ўсяго свету. Фінляндыю прызналі самай шчаслівай краінай у 7-й год запар. Пра гэта гаворыцца ў дакладзе ААН, дакумент прымеркаваны да міжнароднага дня шчасця, які адзначаюць сёння.
Следам за Фінляндыяй ідуць 3 скандынаўскія краіны: Данія, Ісландыя і Швецыя. Нашай краіны ў рэйтынгу няма. Пры складанні рэйтынгу даследнікі ўлічваюць такія паказнікі, як валавы ўнутраны прадукт на душу насельніцтва, узровень сацыяльнага падтрымання, працягласць жыцця, свабода і ўзровень карупцыі. Усяго ў спісе 143 краіны. Самы апошні – Афганістан. Беларусь адсутнічае ў спісе праз немагчымасць замерыць узровень шчасця ў нашай краіне. У апытаннях для рэйтынгу Беларусь не брала ўдзел з 2020 года. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзеяў глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі на тэлеканале Белсат.